Лукашенко прызнаў, што акрамя Беларусі і Расіі ніхто не хоча крочыць у адзінства, а іншыя савецкія рэспублікі не гараць жаданнем ісці гэтым шляхам, хаця Лукашенко змагаецца. А са мной у студыі ўжо Віталій Цыганкоў, мой калега, палітычны аглядальнік і аўтар праграмы «Твубой». Прывітанне, Віталій. Прывітанне. Віталій, што ты думаеш пра гэтую заяву Лукашэнкі? Бо мне здаецца, што гэта такое прызнанне ягонае ў тым, што вось все ягоныя 30 год і памкненне ў нейкай форме адрадзіць Савецкі Саюз, яны праваліліся. Все, канец, ужо не адрадзіць СССР. Ну, гэта так і ёсць. Ён все жыццё, вось, асабліва першыя гады, калі яшчэ адчуваў настрой насельніцтва, якое было дастаткова прасавецкім, ён і прэзідэнцкую кампанію пасля менавіта казаў пра развал СССР як нейкае злачынства і казаў, што трэба вярнуць Савецкі Саюз, хаця сам ён доўгі час заяўляў, дарэчы, што ён галасаваў супраць, но потым нават калі журналісты і гісторыкі даказалі, што гэта неправда, ён не галасаваў. У яго в пратаколе напісана «ад». Па-беларуску это «адсутнічаў». Вось. А галасаваў супраць адзін дэпутат, гэта был Валер Ціхіня, потым ён стаў старшынём Конституцыйнага суда. І Лукашенко, нягледзячы на то, што былі в газеце «Свабода», тады надрукаваныя все гэтыя пратаколы, все яшчэ заяўлял, асабліва в Расіі, што ён адзіны дэпутат, который галасаваў супраць развалу СССР, маецца на ўвазе супраць белавежскіх пагадненняў. Але, ну, сапраўды, ён паставіў на гэтую думку, на гэтую ідэю даволі доўга, дзякуючы гэтаму пампаваў з Расіі рэсурсы. Вось я такі адзін самы прасавецкі, і гэта то, што называецца нафтавы абмен на пацылункі. Гэта пацылункі былі такія вось ідэйныя прасавецкія, яму это ўдавалася, але потым ён уже і бачачы сацыялогію, бачачы настрою людзей, убачыў, што беларусы нават в адрозненне ад расейцаў зусім не жадаюць вярнуцца ў Савецкі Саюз. Гэта лічба весь час змяншалася і дайшла ўжо в наш час да даволі мінімальных, і ён уже ему застаецца толькі з такой скрухай прызнаць, што так вот развалілі. Так, і вось ён гэта прызнаў. Я прапаную паслухаць дакладна ягоную цытату, ягонае выказванне на тэму развала Савецкага Саюза і таго, што мала хто жадае вяртацца назад. Мы действительно переняли формы и методы работы в этом направлении с советских времен. По сути, все правильно мы делаем. Это надо сохранить, для чего я сказал. Но по форме мы подумаем, как это разнообразить. Но нельзя терять. Все нельзя терять. Мы, потеряв свои традиции, принципы, нравы, развалили великую страну. И сегодня каждый в отдельности кувыркаемся туда-сюда, кроме Беларуси и России, которые все-таки шагнули к единству этому. Но не думайте, что по нашему пути горят желанием бежать даже бывшие советские республики. Слишком большое расстояние после распада Союза между нами и ними. Но мы боремся, мы показываем примером, экономически пытаемся привлечь, приблизить эти народы к нам, потому что это наши народы, советские народы. Они также участвовали в этой войне и вместе с нами побеждали. Так, ну, да Лукашэнкі дайшло, але толькі часткова. Бо все-таки ён гаворыць, гэта нашыя народы, савецкія народы. Ну і, відаць, мае на ўвазе украінцаў, малдаванаў, там, казахаў і так далей, так? Бо яўна бачна, што няма такога жадання ні ў паўднёвых каўказскіх дзяржаваў, Арменіі, Азербайджана, якія мы яшчэ абмяркуем сёння, ні ў Казахстана. Хаця яны яшчэ па інерцыі нейкай удзельнічаюць у гэтых інтэграцыйных арганізацыях, так? Але толькі вось ён змагаецца. Прычым Лукашенко падкрэслівае, што ён эканамічнымі сродкамі пераконвае, так? Але ж Расія прабуе вайсковым чынам адрадзіць. І Лукашенко падкрэслівае, што гэта не наша, это не нашы метады, так? Што мы гэта не пра вайну. Што ты пра гэта думаеш? Ну, трэба сказаць, тут кантэкст важны, што ён заўсёды найбольш прасавецкія з'явы робіць на усялякія гадавіны, там 9 мая, 3 ліпеня, звязаныя з Другой сусветнай вайной. Тады вось ён на поўнай включае гэтую савецкую ностальгію, і тут, ну, дастаткова такі апраўданы ягоны, ведаеце, стаўка, бо ўсё-такі людзі Беларусі, яны, ну, дастаткова станоўча ставяцца да таго, што называецца подзвіг савецкага народа, Великая Отечественная войне. Як бы за
гэтыя 30 гадоў незалежныя гісторыкі і там некаторыя апазіцыйныя палітыкі, дзеячы культуры спрабавалі развенчаць гэты вось міф Великай Отчинной войны, все-таки для большасці, як паказвае сацыялогія, любыя нашы жыццёвыя назіранні, для большасці ён застаецца дастаткова моцным. Я б не сказал бы, что это нават там, ну, вельмі кепска. Вот в школе вывучаюць там верш Барадуліна, там ідуць салдаты, там детки літаральна плачуць, калі его читаюць, там ці уже пазней вывучаюць творы Быкова, там Альпійская балата, дзе таксама там слёзы у дзяцей. То бок в гэтым міфе не абавязкова нешта уж толькі неправда і хлусня, як часам можа быць занадта заяўляюць. Все-таки гэта шла барацьба всего свету супраць нацызму, не толькі Савецкага Саюза і заходніх саюзнікаў. І так ці іначай, ну, тоталітарны СССР был на баку добра. І карацей, Лукашенко это адчувае, і ён лішні раз, вот, калі гаворыць пра савецка, менавіта в аспекце перамогі. Этот міф перамогі, ён разумее, што тут большасць беларусаў будзе, ну, хаця б пасіўна, но не спрачацца з ім, падтрымліваць его. Таму ён гэта развівае і пераносіць. Вось і таму мы зараз інтэгруемся з Расіяй, таму што мы падчас вайны былі разам. Але ж это зусім розныя рэчы. Расія зараз намного больш фашысцкая дзяржава, чым любыя іншыя, так сказать, дзяржавы, якія былі в гісторыі пасля там нацысцкай Нямецчыны. І гэта абсалютны перанос, который, ну, недаставерны, неправдзівы, але яму это хочацца, ну, каб нейкае вось у людзей, хоць тут, хоць гэтыя дні, ну, нейкае падняць вот эту ностальгію, каб апраўдаць сваю цяперашнюю палітыку. Так. Зараз мы паглядзім сюжэт, дзе будзе больш дэталяў пра заявы Лукашэнкі, звязаныя з гісторыяй, як он выкарыстоўвае гэтую гісторыю ў дачыненнях з Масквой. Таму што, ну, вось быў гэты дзень незалежнасці, так званы, вызваленне Менску, затым он наведаў музей славы Магілёўшчыны на Буніцкім полі. То бок было 2 альбо і 3 нагоды апошнімі тыднямі, каб звярнуцца да гісторыі другой сусветнай вайны, паглядзець туды вось у гэты час, так? Я прапаную паглядзець гэты сюжэт, дзе мы сабралі самыя цікавыя выказванні ягоныя, і потым мы вернемся да нашай размовы. Захад збіраецца спаліць у сусветным пажары мільёны жыхароў нашай планеты. Беларусь нават не думае ваяваць з Украінаю, а сённяшняя задача дзяржавы – учэпіцца за галовы людзей, каб не прайграць чарговай бітвы. Такія заявы гучалі з вуснаў Лукашэнкі апошнімі днямі, як падчас святкавання афіцыйнага дня незалежнасці, гэтак і падчас працоўных паездак. Гістарычную праўду ад Лукашэнкі прааналізаваў Віталь Бабін. Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко. Афіцыйнае свята Дня незалежнасці Лукашенко ператварыў у гістарычную лекцыю. Истребление советского народа в годы Великой Отечественной войны, вы помните, треть или четверть фашисты планировали оставить на этой территории, началось здесь. Гэткія падзеі Лукашенко назваў геноцидам. З 2021 года улады Беларусі распачалі сотні крымінальных спраў на падставе гэтак званага геноциду беларускага народу, ды нават судзяць паводле іх нябожчыкаў. І калі першае паняцце для гісторыкаў спрэчнае, то што з савецкім народам? Савецкага народу ў поўным разуменні гэта слова. Яго ніколі не было, тым больш яго не было ў тыя часы ваенныя, і нават да канца Савецкага Саюза ён як такі не склаўся, хоць яго пра яго шмат гаварылі прапагандысты. Лукашенко не быў бы Лукашэнкам, калі б не згадаў 3 ліпеня заходнія краіны, якія не даюць яму спакою нават у свята. Запад опять решил все свои долги и проблемы сжечь в мировом пожаре. И одновременно сжечь несколько миллионов жителей нашей планеты. Маніпуляцыя дыктатара ў сённяшніх рэаліях гучыць як шараговая страшылка ад прапаганды, бо менавіта цывілізаваны захад сёння супрацьстаіць імперскім амбіцыям галоўнага гаўрусніка Лукашэнкі – Расіі. Усе заходнія краіны, сучасны захад, ён як бы выступае як духоўныя нашчадкі колішняй нацысцкай Германіі, што, вядома, не мае нічога пад сабой ніякага грунту, але надаецца для такой вось прапаганды. Як на замову сярод тых, з кім падчас святочных урачыстасцяў каля кургану славы паразмаўляў Лукашенко, быў нарадзенец украінскага Краматорску, які вучыцца цяпер на вайскоўцаў у Беларусі. Мы всегда открыты для украинцев. Вы наши люди, никого не слушайте, что мы воюем или воевать собираемся с Украиной. Это наши люди. Гістарычны экскурс у падзеі другой сусветнай вайны працягваўся і праз 2 дні падчас удзелу ў адкрыцці музею славы Магілёўшчыны.
Тут, на Днепровском рубеже, начался обратный отсчет до краха Третьего рейха. Поэтому этот клочок земли был эпизодом, но важнейшим эпизодом в защите не только Могилева, но и Москвы. То бок, са словаў Лукашэнкі, які скончыў гістарычны факультэт, гэта беларусы папярэдзілі катастрофу, што магла б напаткаць сталіцу СССР. Ну, вядома, што ўсё ж такі на дняпроўскіх рубяжах гітлераўскае войска не зупынілі, яно ўсё ж такі працягвала наступаць, зупыніла яго пад Масквой, і нават пасля Масквы, як нават у савецкай гістарыяграфіі казалі, што адбыўся нейкі карэнны паварот, але не карэнны пералом. Аднак барацьба працягваецца, гэтым разам ужо за галовы і мазгі саміх людзей. Проиграем эту борьбу, время наше будет сочтено. Вот поэтому мы вцепились в эту историческую память. Якая так лёгка укладаецца ў сучаснае разуменне праўды, ды якую, безумоўна, не трэба хаваць, пра што Лукашенко ледзь не слёзна прасіў працаўнікоў музею славы Магілёўшчыны. Не надо скрывать, как мы прошлепали начало Великой войны, как Беларусь просто в течение пару месяцев оказалась под оккупацией. А яшчэ прызнаў, тады СССР не быў гатовы да той вайны. Лукашенко таксама проста бярэ геаграфію, бярэ тое, што знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі, выбірае найбольш такія моманты з той абарончай аперацыі, у цэлым няўдалай для Чырвонай арміі, але якія можна хаця б трошкі злічыць у актыў, і пачынае іх высоўваць на пярэдні план. Нягледзячы на мірнае неба над галавою, па якім час ад часу пралятаюць расійскія дроны, нацэленыя на ўкраіну, дыктатар усё ж быў асцярожны ў сваёй прамове. Маўляў, мы ні на каго не нападаем, але будзем перасцерагаць Беларусь ад вайны. Это главная наша задача. Ну а как уже я часто говорю, мемом стало, а картошку мы вырастим, не переживайте. С Днем независимости вас, спасибо. Віталь, ну вось мне вельмі цікава, што менавіта пры Лукашэнку, які звязаны з Магілёўшчынай, паднялі тэму абароны Магілёва, Днепровскі рубеж. У 2009 годзе знялі фільм «Днепровскі рубеж». Дарэчы, галоўную ролю там камбрыга сыграў Сігал. Праціўнік, актор беларускі вядомы, праціўнік Лукашэнкі, які цяпер у эміграцыі ў Польшы. Музей адкрылі менавіта на Буніўскім полі ў 95 годзе, на наступны год, пасля таго, як ён прыйшоў да ўлады. Так? І вось цяпер 30 год прайшло з таго часу, ён туды зноў прыязджае, аднавілі музей, збудавалі, і ён падкрэслівае, што вось тут, каля Магілёва, ледзь не пачатак пералому ў вайне адбыўся. А увага, гаворка ідзе пра першыя тыдні нападу гітлераўскай Нямецчыны на СССР, ліпень. Чаму ён увесь час працягвае вось гэты наратыў, што і тады, в 41-м годзе, ну ледзь не беларусы, ну бо гэта ж беларусы, жыхары Магілёва, будавалі там ірвы гэтыя супрацьтанкавыя, да? Тады беларусы абаранілі Маскву, далі перадышку і падрыхтавацца да абароны, і таму перамаглі ў вайне, да? І вось цяпер, як бы, ну, сэнс такі, Беларусь таксама шчыт Масквы ад злога захаду, бо ён жа рыхтуе вайну, каб у гэтым пажары згарэлі мільёны. Вось што ты пра гэта думаеш? Ну, па-першае, Лукашенко разумее, што любой нацыі патрэбны героі, чым больш гераізма, тым лепш, асабліва з той прапагандысцкай, скажем, пастаноўкай, якую ён взял, то гэта такая дзяржаўная установка, вось шукаць герояў. Не знойдзеш іх у абароне Менска, который был здадзены там на 6-7 дзень вайны. Вось, і сапраўды гэта было, всю Беларусь фашысты захапілі даволі хутка. Вось это адзіная кропка, дзе там некалькі тыдняў ішлі баі, ішла гераічная абарона Магілёва, неважна. Але вось за што можна зачапіцца фактычна толькі за гэта. Астатні Беларусь была захоплена даволі хутка. Але тут далей вельмі глыбока можна капнуць, паколькі тое, што ён не то, што зараз, а все гэтыя 30 гадоў гаворыць, што Беларусь вот засланіла, не дала хутка там падысці да Масквы, засланіла сабой. Ну, па-першае, это не зусім так, бо это савецкія войскі былі там, так сказать, і рускія, узбекі, грузіны і казахі, все былі там. Уласна беларускага войска там на тэрыторыі Беларусі не было. Беларусы ваявалі на ўсіх астатніх фронтах, там на любым і паўночным, і паўднёвым. Вось. Але гэта глыбокі сэнс. Лукашенко як бы кажа Расіі, вы нам павінны, што называецца, да канца жыцця
Мы вас абаранілі тады, як вы смееце на нас штосьці там, калі, ведаеце, былі всялякія газавыя войны, малочныя войны, зараз уже няма, бо Лукашенко уже не рызыкуе на гэта, няма не такая сітуацыя, ён намного больш залежны ад Москвы, чым раней. Але адзінае, што он можа себе дазволіць, уже газавыя войны не можа дазволіць, так вот рыторыку, што мы вас абаранілі тады, мы вас і нейкім чынам можам абараніць зараз, так што плаціце нам за это, не дай Боже вам падымаць на нешта цэны, бо мы ж абарона, яшчэ любіл казаць, што паміж там беларускай мяжой і Масквой нічога няма, ніякіх расійскіх войскаў, нічога не стаіць, бо тут Беларусь абараняе, но это сапраўды такая была ад Савецкага Союза засталася такая сістэма, але расейцы уже мяняюць за гэтыя гады, яны уже там паставілі трошки больш сваіх ваенных на этой тэрыторыі, але в цэлым гэта таксама яшчэ козырь, які ён часта выкарыстоўваў. Так што вось тут такі сэнс, плаціце нам, або мы вас абараняем. Віталь, мне яшчэ адзін цікавы матыў тут в гэтым ёсць. Вось ягоная заява, так, прашлёпалі пачатак вайны. Маўляў, праўду, трэба ведаць праўду пра тую вайну. Ну што прашлёпалі пачатак вайны, так? І мы прайграем гэту барацьбу, вось цяпер барацьбу, там, не знаю, за Савецкі Саюз нейкі, там, за ягоную ўладу, калі мы не ўчэпімся ў гісторыю. Я ў гэтым бачу ввогуле нешта іншае. Мне такое ўражанне складаецца, не знаю, можа ты са мной пагодзішся, можа не, што Лукашенко хоча сказаць, Россия не была готовая до войны супраць Украины. Яны прашлёпалі гэты пачатак войны. То есть он бачыць, што Россия не была готовая нават супраць Украины. Што ўжо казаць пра Захад, НАТО і так далей. І што трэба вось цяпер рыхтавацца. Ну, конечно, для гэтага амаль нічога не робіць. То есть Беларусь не рыхтуецца до войны, акрамя показухи. Выдатки на оборону не павялічваецца, войска не павялічваецца. Ну, толькі што арэшнік расійскі мае быць в Беларусі до конца года. Ці ты пагадзішся са мной, што вот ён тут пэўным сенсе так намікае паміж радкоў, што тады не была готовая Россия, і цяпер яна фактычна воюе, але яна не была готовая і не готовая до войны з НАТО. Магчыма, але я баюся, гэты намёк толькі вось, можа, ты і пабачыш, на каго ён накіраваны, на Крэмль, там можа і нічога крамольна в гэтых словах не пабачыць. Але факт тым, што ён хоча сказаць, што вось тады былі не готовыя і Беларусь далі, то зараз то будьте готовы, давайте нам побольш. Не паўтарайце памылак другой светнай вайны, калі так все нечакана здарылася і за некалькі тыдняў захапілі всю Беларусь. Гэтым ён падкрэслівае, што вы павінны нам больш даваць зброі, фінансаў, каб вось была так званая гатоўнасць. Так, яшчэ адзін прыклад цікавы, як бы таго, што у пацверджанні слова Лукашэнкі, што толькі Беларусь і Расія, дакладней ён і Путін хочуць ісці да адзінства, крочыць. Это сённяшняе спатканне кіраўнікоў Арменіі, Азербайджана, Аліева і Пашыняна у Абу-Дабі. Так? Я прапаную паглядзець, як гэта выглядала. Так, Савецкі Саюз працягвае развалівацца, Лукашенко плаче па ім, а Аліев і Пашынян, кіраўнікі варожых больш 30 год дзяржаваў, дамаўляюцца ў Абу-Дабі. Выглядае, што хутчэй за ўсё пад парасонам Вялікай Брытаніі і ЗША. Так? Менавіта брытанскія крыніцы упершыню напісалі пра гэтае спатканне, і хутчэй за ўсё над гэтым калідорам, які Азербайджану патрэбны па поўдню Арменіі, будзе займацца амерыканская фірма. Што ты думаеш вось пра гэтыя перамовы, ці гэта сапраўды ўжо канчатковы, як бы, ну, пачатак сыходу Расіі з паўднёвага Каўказа, бо все-таки войскі расійскія в Арменіі застаюцца, ці не? Ну, я думаю, гэта калі, ну, не канчаткова, но вельмі важны крок в этом накірунку, што впершыню перамоваў паміж гэтымі дзвюма дзяржавамі, де-факта ваюючымі паміж сабой доўгі час, яны без пасярэдніцтва Расіі, без удзелу Расіі. Я б назвал яшчэ Турцыю, ты не сказал, вельмі важны там. І да этого был визит армянского премьера в Турцию. Без этого стало бы немагчымым, конечно, такое. И Турция, якая, ну, армяне не хотели да ее звертаться, бо она была праазербайджанская, а тут она, ну, нейкім чынам хоча ўлічваць і армянскія інтарэсы. Это такі радыкальны падыход, который дал магчымым такое вось замірэнне. Так што так, Расія губляе гэты каўказскі рэгіён, она губляе паступова і сярэднюю Азію. Казахстан давно бы
пабудаваў бы там, калі бы это магчыма было б мяжу, ну, Казахстана больш цяжкая сітуацыя, і тэрыторыя вялікая, і рускамоўнага насельніцтва шмат, але, ну, фактычна, сапраўды, акрамя Беларусі, няма ніякай іншай краіны, якая не хоча быць далей ад Расіі. Все хочуць быць далей ад Расіі, просто абставіны дазваляюць, так бы все давно б развязались бы давно уже. Так, ну, спадзяюся, што у армянаў і азербайджанцаў атрымаецца, што межы будуць адкрытыя, у тым ліку армяна-турэцкая мяжа, якая зачынена з 93-го года і гандлю ніякага няма. Тады у Арменіі, у армянскай эканомікі будзе альтэрнатыва. Яны змогуць прадаваць свае тавары не толькі на поўнач ці ў Іран, але і в Турцыю і далей. Віталь, дзякую тебе за твой каментар за удзел у праграме. Дзякую І мы на гэтым за заканчиваем. запрашэнне. Дарагія сябры, на гэтым все. У нас скончыцца час. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, Віталій Цыганкоў і вся каманда праграмы «Прасвет». Бывайце і трымайцеся.